Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – ці плануе і ці пачаў Лукашенка дзеліцца ўладай і паўнамоцтвамі з чыноўнікамі. Удзельнікі «Двубою» маюць розныя падыходы да гэтага пытання. Сёння гэта палітычны аналітык і медыаэксперт Паўлюк Быковскі. Прывітанне. Вітаю вас. І кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалевскі. Добрый вечар. Добрый вечар. Што ж, апошнім часам Александр Лукашенко дапусціў шэраг выказванняў, якія, як нярэдка это бывае, можна па-рознаму інтэрпрэтаваць. Хачу, каб мы сёння «Двубой» паспрабавалі разабрацца, ці сапраўды, на вашу думку, ён рыхтуе свой паступовы адыход ад улады, ці, як заўсёды, гэта проста дымавая завеса, і ён будзе імкнуцца сядзець на сваім месцы да апошняга, да смерці. Валер, як вы думаеце? Вельмі складанае пытанне. Ёсць шмат меркаванняў на гэты конт, і адно з самых такіх устойлівых это тое, што Лукашенко ніколі не адмовіцца ад сваёй улады, што ён будзе сапраўды да смерці. Пайшоў ужо чацвёрты дзясятак гадоў, як ён ва ўладзе, і ён пайшоў на вельмі сур'ёзныя парушэнні права, злачынствы фактычна дзеля таго, каб застацца ва ўладзе. А разам з тым мы бачым нейкія аб'ектыўныя прыкметы таго, што штосьці адбываецца новае ва ўладзе. Найперш мы бачым, што здароўе Лукашэнкі ўсё ж такі ўжо заўважна мяняецца, што ён губляе нейкую і энергію, і устойлівасць. Бачым таксама і заканадаўчыя ініцыятывы, напрыклад, па мясцовым самакіраванні, дзе мы назіраем, што ёсць спроба перадаць нейкія паўнамоцтвы ў рэгіёны. І гэта робіцца вельмі няўклюдна, можа быць не вельмі пераканаўча, і таксама Лукашенко, конечно, баіцца аддаць сваю ўладу людзям на месцах. Ёсць і пэўнае амалажэнне ўраду. Мы бачым, што ўсё ж такі гэты сярэдні ўзрост у беларускім урадзе змяншаецца пастаянна апошнія гады. Да. Можна казаць, што это аб'ектыўна станоўчая прыкмета, што людзі прыходзяць з новым мышленнем, з новай генерацыяй, з новай адукацыяй. І гэта тое, што паказвае, што ўсё ж такі нейкае асэнсаванне неабходнасці ў пераменах у Беларусі адбываецца. Разам з тым, усё гэта стварае такі сур'ёзны ўнутраны канфлікт пра тое, чаго насамрэч хацеў бы Лукашенка, ці хацеў бы ён устойлівасці для сістэмы, ці для сваёй уласнай. У чым канфлікт? Менавіта тое, што важней, яго ўласная ўлада ці устойлівасць сістэмы. Бо сістэма на сённяшні дзень настолькі залежыць ад яго самога, што пры яго сыходзе, тым ці іншым чынам з улады, сістэма можа проста разваліцца. Дзякуй, Паўлюк, ваше меркаванне. От все гэтыя аб'ектыўныя нейкія перамены ці намёкі на перамены, якія Валер пералічыў, якія мы ведаем, для чаго яны робяцца, ці для чаго ім Лукашенко не перашкаджае, ці вядзе гэта да нейкай змены, не кажам уже пра транзіт, нейкай змены ва ўладзе, ці гэта проста імкненне палепшыць тое, што будзе его падстасавана. Мне падаецца, тут гісторыя пра тое, што старажылы ўжо і не памятаюць такога надвор'я, такога сякога. Лукашенко 100 разоў у розныя перыяды казаў пра тое, што ён аддае паўнамоцтва. Ён чакае, робіць палітычную рэформу ці перастасоўвае нешта, але пры гэтым канцэнтрацыя ўлады захоўвалася. Ці памянялася это зараз? На ўзроўні рыторыкі так, але калі паглядзець на сутнасць, на тое, як это працуе, то бачна, што Лукашенко гатовы, і ён уже шмат разоў пра гэта казаў, перакласці адказнасць на ўрад, на іншых чыноўнікаў, але все дасягненні гэта яго, то бок перамогі гэта Лукашенко, все хібы, все праблемы, якія ўзнікаюць у жыцці беларуса, гэта все адказнасць чынавенства. І больш за тое, хто ж у нас змагаецца з бюракратыяй і карупцыяй? Менавіта Лукашенко. А хто ўзначальвае гэту бюракратыю і карупцыю? І то бок ён дзеліцца адказнасцю з задавальненнем, але не ўладай. Але не ўладай. Добрая выснова. Давайте, каб працягнуць нашу дыскусію, паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць вось гэтую цікавую тэму нашага сённяшняга «Двубою». Безобразие, что мы живем в лесу, вся страна в лесу, и работаем отвратительно. Пакрытыкаваў, але гэтым разам абышоўся без пагрозаў чыноўніка. Лукашенко наведаў з працоўным візітам Віцебскую вобласць. Не прамінуў дыктатар і сваёй малой радзімы, вёскі Копысь Аршанскага раёну. Прыехаў на сваю малую радзіму, расчуліўся і вырашыў, ладно, гэтым разам лаяць не буду. Вось. Это магчымае тлумачэнне
І я не выключаю, што, умоўна кажучы, заўтра паводзіны будуць зусім іншыя. Віцебшчыну трэба прывесці ў парадак, запатрабаваў Лукашенко, але галоўнае забяспечыць яе кадрамі, якія б маглі працаваць нават у самых невялікіх паселішчах. Поэтому в ближайшее время и по полномоченным пройдемся. Так вот, пунктами. Незадаволенасць Лукашэнкі хоць і прасочвалася, але было відаць, што нікога ён прынамсі пакуль звальняць не збіраецца. Ці надзяваць кайданкі, як гэта было ў выпадку з каровамі ў сакавіку 2019 года. Магчыма, пастанавіў даць больш самастойнасці сваім чыноўнікам. Калі сітуацыя улагодзілася, калі Лукашенко ўзяў поўны кантроль над сітуацыяй ў краіне, дзеліцца ўладай з кімсьці, я не бачу для яго ніякіх прычын, ніякіх прыкмет гэтага працэсу таксама не існуе. Падчас працоўнай паездкі на Віцебшчыну Лукашенко наведаў і дрэваапрацоўчы ўчастак Аршанскага лясгасу. Ну не я тебе должен это говорить. Точно такие задачи ставлю директор. Да не, да это ставить я буду, а ты должен выполнять. И не дай бог кто-то не выполнит. Ну это ж преступление. Слушай. Согласен. Ужо праз імгненне у лыжку дзёгцю дыктатар дадае і лыжку мёду. Я не хочу сказать, что это плохо. Хорошие, красивые поддоны. Если у тебя все производства в таком состоянии, так это хорошо. Справа не ў тым, што ён незадаволены іх працай, а справа ў тым, што ён лічыць, што калі падначаленых не ганяць, калі іх не трымаць, што называецца, ў тонусе, то яны і кепска будуць працаваць. Неважна, вінаватыя, не вінаватыя. Пасля Віцебшчыны Лукашенко скіраваўся і на Магілёўшчыну, і яшчэ ў адзін блізкі ягонаму сэрцу Шклоўскі раён. Ты же понимаешь, что без тебя здесь мышь не должна шевелиться. Апошнія гады шэраг аналітыкаў звяртаў увагу на тое, што Лукашенко шукае сабе пераемніка. Асабліва гэтыя чуткі ўзмацніліся пасля прыходу ў ягоную адміністрацыю Дмітрыя Крутога, а таксама ў звязку з прызначэннем Александра Турчына прэм'ерам Беларусі. Пытанне пра пераемніка ўзнікае тады, калі сам уладар збіраецца сыходзіць. Паколькі Лукашенко сыходзіць не збіраецца, поэтому все пытанні, все развагі, все размовы пра нейкіх пераемнікаў просто адпадаюць, іх няма ў парадку дня. Яшчэ адна версія таго, што Лукашенко стаўся больш лагодны ў дачыненні сваіх чыноўнікаў, ягоная стомленасць ад улады, а таксама тое, што адданых яму людзей з кожным годам усё меней. Пра тэму пераемніка мы таксама абавязкова пагаворым сёння, менавіта як тэму, менавіта як міф. Вось. Але спачатку хацелася пагаварыць пра стаўленне Лукашэнкі да чыноўнікаў. За гэтыя 30 гадоў сваёй улады вельмі розныя былі, скажем так, метады. То ён кідаўся і ўсіх пасажыр рэальна сажаў ему даволі многа, то ён заігрываў і казаў, што вы там маё, вы там, мы все разам в адной лодцы. І гэта характарызавала розныя тыпы той палітычнай структуры. Спачатку як больш такі папулісцкі першыя гады, ён гуляў, так сказаць, на думках народа, думках асабліва, можа быць, не самай такой прагрэсіўнай часткі народа, там супраць чыноўнікаў, то ён якраз стал уже чалавекам сілавіков і чыноўнікаў. Вот на сённяшні момант каго ён рэальна прадстаўляе і таму, сходзячы з гэтага, якое яго стаўленне да номенклатуры? Ну, глядзіце, калі толькі ён прыйшоў да ўлады, в газеце «Звезда» выйшаў артыкул пад назвай «Кабінет міністраў», бо ён так змагаўся з Вячеславам Кебічам, але аказалася, што урад быў створаны фактычна з людзей Кебіча. Ці гэта была рэвалюцыя? Ну, людзям здавалася, што адбываецца рэвалюцыя, але па-сапраўднаму рэвалюцыя была міфам. У тым сэнсе, што будуць змены менавіта ў тых людзях, якія прымаюць рашэнні. Але адбылася свайго кшталту рэвалюцыя, тыя людзі, якія былі да Лукашэнкі, ўсё ж такі гулялі па нейкіх правілах. А тут правіла Лукашенко пераламаў пад сябе і сапраўды пабудаваў кансалідаваны аўтарытарны рэжым. І ў гэтым рэжыме ён абапіраўся і на сілавікоў, і на чыноўнікаў. І мы бачылі такія вагі, калі адбывалася кепская сітуацыя, а кожная электаральная кампанія была кепская сітуацыя, тады сілавікі бралі верх, а потым вярталіся гаспадарнікі і наводзілі парадак тое, што паламалі сілавікі. Вось зараз гаспадарнікі вярнулись пасля 20-го года толькі ў мінулым 24-м годзе. І то нельга сказаць, наколькі моцна яны вярнулись. Вы хочаце сказаць, што вось гэты
Ну, скажем, как калісьці я пісаў в адным сваім тэксце вобразна губазік кіруе Беларусю, гэты момант в 21 ці 20 годзе гэты момант сышоў, і зараз вот так званыя гаспадарнікі, номенклатура, яны ўжо неяк надвышаюцца над сілавікамі? Яны Ці ўраўнялись хаця бы, да? яны ў 24 годзе сталі важнымі, бо раней іх адцёрлі зусім. А тут памялось кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта, прыйшлі нейкія асобы, якія выглядалі як тыя, што могуць уступаць у нейкія перамовы, разумеюць, што такое бізнес, не толькі ламаць будуць. Іншае пытанне, што гэта не значыць, што яны сапраўды гэта будуць рабіць, бо у нас рэжым пабудаваны, персаналісцкі рэжым, это все Лукашенко прымае важнае рашэнне. І вот мы бачым тое ж самае прызначэнне кіраўніка Нацбанка, былога прэм'ер-міністра, якому даецца проста прямое указанне, што Нацбанк мусіць аплочваць тое, што робіць урад, а урадам кірую я, і адпаведна. Незалежнасць Нацбанка губляецца. Ну, то бок я не кажу пра тое, што тут можна убачыць рэальнае пашырэнне паўнамоцтваў іншых галінаў улады. Тут хутчэй ёсць перакаліброўка сістэмы, у якой аўтарытарная ўлада нешта рабіць ужо на аператыўным узроўні не хочацца. Дакладна не хочацца несці за гэта адказнасць, але выпускаць бразды праўлення са сваіх рук ён не збіраецца. Валер, ваше меркаванне, вось гэты умоўна будзем называць новы тэрмін пасля так званых выбараў 25-го года, ён вылучаецца тым, што адцёрлі трошкі сілавікоў, яны не такія ўсе ўладныя, як былі пасля 20-го года? Так, я пагаджуся з гэтым, і здаецца, што это таксама адлюстроўвае сэнсаванне таго, што эканамічная сітуацыя складаная, яна лягчэйша не становіцца, і ва ўмовах вайны Расіі супраць Украіны, так, ёсць гэты ваенны заказ, які дазваляе эканоміцы трошкі плыць больш-менш упэўнена, але ёсць і перспектыва таго, што вайна скончыцца. Застануцца санкцыі, ці застануцца яны, ці не. Гэта ўсё стварае такую няпэўнасць, невызначанасць для Лукашэнкі. Ён разумее, што тут варта ўсё ж такі больш звяртацца да тэхнакратаў, да людзей, якія разумеюць, што такое эканоміка, фінансы, і могуць дапамагчы выруліць у гэтай сітуацыі. Таму мы ўсё менш і менш чуем нейкія такія даволі супярэчлівыя і непрафесійныя выказванні ад прадстаўнікоў сілавога блоку. Але тут адзін аргумент, што калі бы это было на самой справе так, то яны павінны былі б спыніць рэпрэсіі і сказаць, што для эканомікі это шкодна, спыняйце рэпрэсіі і вяртайце тыя сотні тысяч людзей разумных, якія з'ехалі з Беларусі пасля 20-го года, а этого няма, это не робіцца. Сапраўды, гэта адно з адлюстравання вось гэтага ўнутранага канфлікта. Сапраўды ёсць праблемы дэмаграфічныя ў Беларусі вельмі сур'ёзныя. Замест таго, каб вырашаць пытанне з рэпрэсіямі і нейкім чынам спрабаваць вяртаць людзей у Беларусь, вынаходзяцца такія экзатычныя рашэнні з Пакістанам. Нібыта адтуль прышлюць нам сапраўды 150 тысяч спецыялістаў у медыцыне, адукацыі ці ў меншых нейкіх накірунках. Здаецца, іх у лёгкую прамысловасць хацелі, хаця незразумела, ці лёгкая прамысловасць патрабуе столькі людзей. Не то, што патрабуе людзей, яна прыносіць грошы ў бюджэт, ці яна ў нас была стратная, бо ў значнай ступені лёгкая прамысловасць была для занятасці нашых людзей, каб было з чаго ім жыць, заробкі атрымліваць і так далей, бо у нас была разбалансавана яшчэ за савецкім часам сістэма пасля індустрыялізацыі, якая адбылася яшчэ ў часы Машэрава, у значнай частцы Мазурава, то у нас атрымалася сістэма, у якой руда, энерганосьбіты знаходзяцца за мяжой, у нас ёсць цяжкая прамысловасць, у нас ёсць там занятыя мужчыны, так бы мовіць, ёсць лёгкая прамысловасць, дзе занятыя жанчыны, і нейкім чынам яны так планавалі гэта все заняць. Сістэма памянялася зараз гаспадарчыя сувязі іншыя, эканоміка іншая, але у іх уяўленне ў галаве, што это все патрэбна, бо ёсць такі план. А калі казаць пра тое, што тычыцца менавіта ці патрэбны гэтыя людзі ці не, то тут, напэўна, эканамістам варта паразважаць, ці гэтыя людзі будуць вырашаць нейкія праблемы, акрамя таго, што фармальна для галачкі займуць працоўныя месцы, тыя месцы, дзе маглі бы працаваць беларусы. А калі гэтая прамысловасць не з'яўляецца прыбытковай, то цалкам магчыма, што это будзе значыць, што беларускія падаткаплацельшчыкі будуць плаціць гастарбайтарам з Пакістана заробак, які не мусілі і плаціць. Павлюк сказал, спытаеце эканамістаў, скажу нашим гледачам, што якраз мінулы двубой был прысвечаны гэтай тэме эканамічнай і пакістанскім патэнцыйным мігрантам, там што глядзіце в нашай спасылцы, а мы трошки перапынілі Валера, мне здаецца, вы не закончылі сваю думку. Так, сапраўды, бо пытанне рэпрэсій, яно застаецца такім ключавым, фактычна магістральным
кірункам у палітыцы Лукашенко пасля 2020 года. І тут ёсць такая выснова, што нягледзячы на заклікі Лукашенко перагарнуць гэтую старонку 2020 года, менавіта рэжым і сам Лукашенко захраслі ў гэтым годзе, яны баяцца новых рэалій, яны баяцца паўтора на гэтай сітуацыі, таму працягваюцца рэпрэсіі, яны зараз нават узмацняюцца ў пэўныя моманты. Напярэдадні 5годдзя пачатку пратэстаў, магчыма, таму што срок даўнасці некаторых вось гэтых артыкулаў Хочуць паспець пасадзіць як мага больш людзей. Мы бачым, што прыпыніліся памілаванні, людзей перасталі выпускаць фактычна пасля выбараў 25 года. Бо все эти гаспадарнікі, пра якіх вот вы сказалі, якіх вы хваліце, што яны прыйшлі і трошкі ўраўнаважылі сілавікоў, маладыя 40-50гадовыя члены ўрада, яны на гэта все не маюць ніякага ўплыву, ніякай магчымасці сказаць Лукашенку, што вот это вот нельга рабіць. Да, фактычна Лукашенко ў гэтым сэнсе не можа проста пераступіць пра свой уласны страх. Ёсць нейкая інерцыя ці, магчыма, у яго ёсць нейкія іншыя фактары знешняга ўплыву, якія гавораць яму пра тое, што трэба спыняць пэўныя працэсы, пераглядаць свае падыходы да ўнутрыпалітычнай сітуацыі. Я кажу менавіта тут пра баланс рэпрэсій і вызвалення людзей. Рэпрэсіі сталі часткай рэжыма. Былі прыняты ўжо дзесяткі проста заканадаўчых актаў, якія зафіксавалі у заканадаўстве, што рэпрэсіі павінны адбывацца і надалей. Тым не менш, вызваленні адбываліся ў мінулым годзе, але зараз яны прыпыніліся. Ёсць нейкая прычына, якой мы можам толькі здагадвацца на сённяшні дзень, але, на мой погляд, яна адлюстроўвае ўнутраны канфлікт у асяроддзі Лукашенка і ў яго самога. Нават вось гэтая нагода 80годдзе сканчэння Вялікай Адчыннай вайны, мы бачым, што гэта была выдатная нагода дзеля вызвалення шмат каго з палітзняволеных, але тым не менш мы бачым той заканадаўчы акт, які перададзены ў парламент на ухваленне, і там фактычна адфільтраваны ўсе палітычныя зняволенні. Я магу сказаць чаму, бо ён хоча праводзіць выдатны такі падзел выразны, што вось ёсць простыя людзі беларусы, іх можна вызваляць па амністыі, а гэтыя палітычныя, яны ворагі народа, іх нельга па такое вялікае свята на 9 мая вызваляць. Яны хай сядзяць, дасіджваюць, і гэтым Лукашенко чарговы раз паказвае стаўленне менавіта да тых, хто асуджаны па палітычных матывах, хто нічога кепскага не зрабіў. Але дазвольце мне вось тут таксама працягнуць гэтую думку, таму што вельмі шмат якіх заяваў ці праграмных дакументаў Лукашэнкі за апошнія месяцы казалі пра тое, што ён хацеў бы імкнуцца да нейкай грамадскай згоды, да таго, каб выбудоўваць нейкія масты з тымі людзьмі, якія размаўляюць з намі на іншай мове. Гэта было напісана, напрыклад, у яго перадвыбарчай праграме ці ў дырэктыве нумар 12. Там гаворыцца пра вяршэнства права, пра нацыянальную згоду, пра тое, што грамадства павінна разам дзейнічаць дзеля таго, каб дзяржаўная мадэль працавала эфектыўна. Старонку там таксама ёсць. І зноў жа мы бачым на практыцы, што людзей не вызваляюць, наадварот, арыштоўваюць. Гэта прыкметы ўнутранага канфлікта. Нема просто прыкметаў таго, што Лукашенко займаецца тым, што заўсёды рабіў, што ён проста хлусіць. В дакументах адно, в рэальнасці другое. Ніякага канфлікту няма, ён так і робіць. Для публікі я выдам такое, а на самой справе буду рабіць па-свойму. Тут таксама гэта нікога не здзівіць. Што Лукашенко хлусіць, гэта не сюрпрыз. Чаму Лукашенко нібыта палагаднее ў дачыненні да сваіх чыноўнікаў? Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне. Гэта аналітык Каміль Клысінскі з Варшаўскага цэнтру ўсходніх даследаванняў. Он меняет нарратив по отношению к чиновникам. Он иначе общается с премьер-министром Александром Турчиным, чем с его предшественниками. Иначе общается с министрами. Вот во время этой поездки это тоже было видно. Возможно, Лукашенко уже больше всего и лучше, чем раньше, понимает, что его время приходит к концу. И надо думать о том, кто будет после него. И с этими людьми, которые моложе, надо тоже по-другому уже разговаривать. Это не то, что он отдаст власть завтра, но просто меняется, уже успокаивает свой подход, понимает, что не все так просто. Падыходзім да яшчэ адной тэмы, якую мы ўжо абяцалі абмеркаваць, гэта так званы пераемнік.
паколькі і пра то, што казаў зараз Каміль Гласінскі, паколькі гэта тэма асабліва горача гучала там пасля і транзіта, і пераемніка пасля 2020 года. Многія даказвалі, што Лукашенко на 25 не пойдзе, а ён які сюрпрыз, да, зноў пашоў на выбары. У гэтым сэнсе, як вы ставіцесь да вось гэтых размоваў? Нібыта аб'ектыўна, так, ён думае пра то, як павінна завершыцца яго кіраванне, здароўе пагаршаецца, можа быць, неахота ўжо в такім стане невменяемым кіраваць краінай, можа, ён захоча все-таки кагосьці пашукаць, ці пакуль для гэтага ніякіх прыкметаў няма на самой справе? Ну, Александр Лукашенко на працягу гадоў жартамі выстаўляў некаторых людзей, быццам бы яны могуць быць пераемнікамі. І пры гэтым камяні ляцелі ў гэтых людзей, а часам проста ніхто нават і паверыць не мог, што такую асобу паставіць пераемнікам, і таму не ляцелі камяні. Часам аказвалася, што, напрыклад, расійскія медыа пачалі казаць: «Ой, Макея вырашылі прызначыць пераемнікам». Піць хацелі яго проста. Так, і адразу паляцелі камяне ў Макея. І тут нават можна сказаць, што не Лукашенко яго прызначыў пераемнікам, а расійскія медыа, можа быць, ці расійскія прапагандысты, бо гэта хваля шла з аднаго боку. Я не бачу рэальнай працы па падрыхтоўкі пераемніка. Калі мы бачым аўтарытарныя рэжымы, у якіх сапраўды рыхтавалі пераемнікаў, то гэтых асобаў уводзілі на пэўныя пасады, і на гэтых пасадах давалі набыць аўтарытэт, зрабіцца вагомымі такімі асобамі ў палітычнай структуры. Тут такога не адбываецца і блізка. Тут не адбываецца... Лукашенко не дзеліцца крупінкамі ўлады па-сапраўднаму. А для пераемніка ему трэба даць пагуляцца ў такія несапраўдную салдацікі пагуляцца, а потым вызначыць, ці ён добры палкаводзец. Як колькі ён даваў пасаду ў свой час в нулевыя 10-е гады свайму старэйшаму сыну, а потым зараз ён хто? Кіраўнік Нацыянальнага алімпійскага камітэта, і всім відавочна, што ён не той. Я думаю, што калі мы ставім пад сумневы кожнае слово Александра Лукашенка, то вось тыя словы, што ён кажа, што ён не вельмі хоча такога лёсу для сваіх сыноў, то, хутчэй за ўсё, ён тут не хлусіць, бо ён не гатовы ускласці на іх такі цяжар. Бо, напэўна, ён лепей ведае іх недахопы, іх слабасці, і тое, што як толькі ён прызначыць гэтую асобу пераемнікам, адразу з'явіцца камалей, якая пачне дурыць яму галаву, і яшчэ пры жывым Акела, які яшчэ не зусім прамахнуўся, будуць ужо рабіць нейкі пераварот у сістэме. Таму ён не дазваляе гэтага. А увогуле, з 94-го года першыя указы, якія былі, вось гэтага кіраўніка абласнога КДБ пераставіць у іншую вобласць і гэтак далей. Ён увесь час тусуе сілавікоў, гаспадарнікаў, так, каб яны не ўкараняліся і не набывалі вагі на месцы. Так, не стваралі кланы. І тое, што перыядычна... Ведомствы паміж сабой сілавыя. Безумоўна. Гэта старая практыка, якую ён ведае, і от мы не бачым, прынамсі, я зараз не бачу таго, каб ён зусім ад гэтага адмовіўся. Але сапраўды ёсць рэчы, якія на аператыўным узроўні ён дазваляе рабіць уже іншым людзям. Хаця ён все яшчэ і на пілараму прыходзіць пакіраваць, але тым не менш нейкія пытанні все ж таки робяцца і ўрадам, і мясцовымі кіраўнікамі. Валер, менавіта вы в нашай праграме адстойваеце погляд, што нейкія перамены наспяваюць, і нейкія перамены больш за тое паштурхоўваюцца ўлады, і новыя людзі прыходзяць. Калі не прыемнік, то які сэнс всіх гэтых пераменаў, сэнс не камусьці перадаць уладу каму? Нейкаму калектыўнаму, так сказать, трыумвірату, ці там калектыўнаму лукашызму, ці што, вот, па-вашаму, у яго на розуме? Я думаю, што гэта адказу пакуль што няма і добрых варыянтаў адказу сярод Лукашэнкі. Цікава, што менавіта ў красавіку павінен быў адбыцца ўсебеларускі народны сход, а ён так і не адбыўся. Хаця пра гэта афіцыйна заяўлялася, ўжо там называлася і праграма, і павестка, і ўжо там арганізацыйны камітэт быў прызначаны, а яго няма дагэтуль, і нават няма новай даты. І, в прынцыпе, пра гэта няма абмеркавання. Не ведае, куды это пятае кола в ягонай целезе, куды дзець этот беларускі народны сход. Магчыма, і так, ці ўсё ж такі на гэта ўскладаюцца пэўныя спадзяванні, што гэта зможа вырашыць нейкія праблемы, але давайте падумаем, якім чынам, што гэта можа дапамагчы зрабіць. Я заўважыў, што апошні час, можа з год, можа трохі менш, Лукашенко стаў больш размаўляць пра пытанне абароны суверэнітэта, забеспячэння суверэнітэта ў нашай краіне. Адназначна. То бок тое, што заўважаюць эксперты, тое заўважае і Лукашенко, што ўсё ж такі Беларусь вельмі шмат пазбавілася
страціла суверэнітэт, правильней сказаць, менавіта на карысць Расіі, што гэты заход Расіі на беларускую тэрыторыю стаў даволі глыбокім. І Беларусь, і ён сам, яго асабістая ўлада Гэта скукожвалася. тычыцца яго сям'і, гэта дзяцей, унукаў, праўнукаў уже, а гэта даволі вялікая сям'я, насамрэч, на сённяшні дзень, калі паглядзець. І калі падумаць, што хтосьці з гэтай сям'і будзе абраны, каб стаць пераемнікам, то гэта можа стварыць пэўнае напружанне ўнутры, гэта невялікая ці вялікая клана. Таму думаю, што і ў аснове таксама Лукашенко не хацеў бы стаць магільшчыкам беларускага суверэнітэта. Чалавек, які прыняў краіну, стаў першым прэзідэнтам яе пасля аднаўлення незалежнасці, і ён падводзіць Беларусь да таго, што яна губляе сваю незалежнасць. Ну, фактычна, мы ўжо вельмі шмат страцілі суверэнітэта. Я не думаю, што яму хацелася б увайсці ў гісторыю менавіта з такой прыкметай, што ты пахаваў суверэнітэт цэлай краіны. Бо ў гэтай пахаванай краіне без належнага суверэнітэту, незалежнасці нашай краіны не будзе ніякіх шансаў яго сям'і, не будзе ніякіх шансаў у яго атачэння элітаў сённяшніх, таму што прыйдуць новыя эліты, якія проста незважаючы на імёны будуць пазбаўляцца ўсіх гэтых людзей. Давайте яшчэ одно меркаванне паслухаем па непасрэднай тэме нашага сённяшняга двубоя. Ці сапраўды беларускі аўтарытарны лідар гатовы падзяліцца ўладай з чынавенствам? Наўрад ці, мяркуе блогер, аўтар YouTube-каналу «Рэальная Беларусь» Артём Шапараў. Не Лукашенко ли готов Так, поделиться властью с чиновниками, а Лукашенко хочет ответственностью поделиться с чиновниками в тот момент, когда экономика Беларуси рассыпается и собирать ее крайне сложно. Мы это с вами прекрасно видим. Здесь они берутся за картошку, тут пропадают огурцы. Это как старый мем от Лукашенко: взялся за яйца, молоко пропало, или наоборот. То есть тут никто не говорит о том, чтобы отдать власть, чтобы кто-то еще принимал какие-либо решения, даже если Лукашенко против таких действий. Стоп! Ни в коем случае даже не поселяйте себе такие мысли в голову. Это абсурд. Лукашенко этого не допустит. Власть – это единственное, что ему нужно сегодня. Што ж, зараз, як это заўсёды бывае ў нашым двубоі, удзельнікі дыскусіі зададуць адзін аднаму пытанне, каб, можа быць, удакладніць некаторыя рэчы ў пазіцыі. Валер Кавалевскі, што б вы спыталі ў Паўлюка Бакоўскага? Спадар Павлюк, вось у меня такое пытанне. Відавочна, што Лукашенко ўжо ў сталым узросце, здароўе ўжо не тое, і што ён можа сысці са ўлады самым нечаканым і вельмі хуткім імклівым чынам. І ён не можа не разумець таго, што Расійская Федэрацыя гатовая да гэтага сцэнару, але Беларусі гатовая яна да гэта, каб забяспечыць нейкую устойлівасць сістэмы, каб забяспечыць інтарэсы сваіх уласных людзей, свайго атачэння, найперш сям'і. Немагчыма, каб ён не рыхтаваўся да гэта сцэнару. Якія ёсць у гэта прыкметы? Якія могуць быць варыянты вырашэння гэтай дылемы для Лукашэнкі, што яго можа не стаць, а ўсё ж такі блізкія і важныя для яго людзі застануцца? Я мяркую, што саломку падсцяліць для блізкіх сваіх ён гатовы, а вот дзеліцца нават з імі ўладай ён не вельмі гатовы. І калісьці был такі дзеяч посахаў, ён змагаўся за тое, каб у Беларусі з'явіліся нейкія партыйныя гульні, падобныя на тое, як тады былі ў алігархічнай Расіі. Аказалася, што посахаў быў непатрэбны. Гэта была занадта складаная гульня. Але гэтая гульня рабіла магчымым забраць апазіцыю у уладную структуру і фактычна пазбавіць яе голаса. Яна была бы часткай уладнай структуры. Прыручыць. Гэтага не рабілася. Быў выбраны іншы шлях. Апазіцыю поўнасцю выціснулі з парламента, з мясцовых саветаў і так далей. То бок выбіраецца ўсё ж такі варыянт, як забяспечыць сваю асабістую ўладу, а астатнія пытанні ёсць сапраўды дзяржаўныя мужы, которые яму нешта прапануюць, і некаторыя праекты сапраўды перыядычна агучваюцца і прапаноўваюцца, і іх нават могуць дапусціць да нарматыўнага акта, як то было, напрыклад, з усебеларускім народным сходам, але мы не бачым, каб з імі дзеліліся ўладай. Павлюк, ваше пытанне Валеру? А вось, спадар Валер, вы заўважылі, што всебеларускага народнага сходу, які абвяшчалі, не адбылося. Разам з тым,
як казалі перад тым, як уносілі гэтыя папраўкі ў Канстытуцыю, Усебеларускі народны сход это будзе наш калектыўны Лукашенко. Это будзе інстытуцыяналізацыя кіроўнага рэжыму так, каб ён застаўся назаўсёды такім. Кансервацыя тых дасягненняў, перамог і так далей. Што можа быць прычынай для таго, каб не склікаць Усебеларускі народны сход? Больш за тое, улада губляе быццам бы твар, калі нехта памятае тое, што яны абвяшчаюць. Да, магчыма, гэта тлумачыцца менавіта пагрозай суверэнітэту, таму што ну, вось гэта калектыўнасць, яна можа з пункту гледжання Лукашэнку ствараць пагрозу. То бок ён на сённяшні дзень эксперт па Расіі нумар 1. То бок ён адзіны, хто можа справіцца. І па Пуціну таксама, да. Ён маніпулізаваў адносіны з Расіяй. Фактычна нікому не дазваляе. І гэта аб'ектыўна так. То бок на сённяшні дзень прадставіць сабе некага іншага палітыка, які змог бы так весці размову з Расіяй, трымаць іх на адлегласці дзесьці. Хаця мы разумеем, што дзесьці ў кулуарах Лукашенко аддае суверэнітэт, аддае ўладу, аддае нашае будучае Расіі, але тым не менш Лукашенко на сённяшні дзень аб'ектыўна як бы наймацнейшы палітык менавіта ў адносінах з Расіяй. І ў гэтых умовах магчыма яго меркаванне такое, што Усебеларускі народны сход, які можа стаць ну, пэўным сэнсе самым галоўным органам улады ў Беларусі, які вызначае стратэгічныя накірункі палітыкі, можа быць небяспекай проста для самого суверэнітэта і дзяржаўнасці. Расійскія структуры сваіх людзей прасунуць ці нейкім чынам расійскія ідэі там могуць перамагчы, которые нават яму не спадабаюцца. Ну, то бок у УНС тады стане нейкім аб'ектам для ўздзеяння з боку Расійскай Федэрацыі. Зноў жа, гэта версія, я тут гатовы гэта абмяркоўваць, не буду настойваць на гэтым, але вось гэта калектыўнасць і аднаасабовасць, гэта вельмі выразная розніца паміж Лукашэнкам і УНС. Ну што ж, у нас не так шмат часу яшчэ, але важна было б абмеркаваць вот, з пункту гледжання стаўлення да чыноўнікаў, якое мы бачым у Лукашэнкі, як яно можа развівацца з патэнцыйным магчымасцю ну, пагаршэння эканамічнай сітуацыі, скажем мягка, пра што зараз многія гавораць, не таму, што заўсёды пра гэта гавораць, а ёсць аб'ектыўныя рэаліі, што в Расіі можа пачынаць валіцца, асабліва калі цэны на нафту ўпадуць і гэтак далей. Ну, адзін з варыянтаў, такія эканамісты прагназуюць даволі істотнае эканамічнае падзенне. У гэтым сэнсе, што будзе мяняць Лукашенко? Можа, ён зноў перайдзе на тую папулісцкую і пачне чыноўнікаў мацюкаць, сажаць, мяняць, ці гэта ўжо не той варыянт, ён сабе гэта ўжо не можа дазволіць? Ну, я не ведаю, чаму яму абавязкова мяняць амплуа, і тым больш не факт, што будзе такое заўважнае падзенне ў эканоміцы. Бо так, зараз ёсць момент інерцыі, беларуская прамысловасць атрымала замовы з Расіі, і ў значнай ступені гэта на рэдкасць супала, калі людзі працуюць і за іх працу атрымліваюць грошы. Іншае пытанне, што это крывавыя грошы ў значнай ступені. Бо раней для Беларусі рэальныя грошы прыносіла нафта і газ, якія не вырабляліся на тэрыторыі Беларусі. А людзі былі проста занятыя на прамысловасці, ну, каб яны не бунтавалі, каб яны былі нечым занятыя. Ну, то бок, было пераразмеркаванне ў эканоміцы такое, што для Лукашэнкі, для захавання ўлады, тое, што з гэтымі людзьмі адбываецца, абы яны былі гатовыя прымаць тое, што ёсць. І на іх нават можна было бы знайсці з нафтадолараў нейкія грошы, каб іх задаволіць. І таму быў беларускі эканамічны цуд, была дамоўленасць чаркі і шкваркі. Зараз да 10-го года максімум. Так, але дамоўленасць чаркі і шкваркі, в прынцыпе, зараз спрабуюць рэаніміраваць пасля 20-го года, бо ў 20-м годзе людзі былі шакаваныя гвалтам, які яны пабачылі на свае вочы. Зараз гэта, можа быць, выцісняецца з памяці ў кагосьці, але неангажаваныя людзі, якія выбіраюць сваё жыццё і так далей, яны ўсё роўна менш давяраюць дзяржаве, чым лаяльныя людзі. А лаяльных людзей ўсё ж такі не настолькі многа. І тут атрымліваецца, для захавання ўлады ўсё ж такі трэба балансаваць на чымсьці. Але я не бачу эканамічнай прычыны, якая бы яго падштурхнула нешта мяняць. Больш за тое, бедныя людзі больш спадзяюцца на свайго павадыра, бо менавіта ён можа дзяліць даброты. Таму і што так, для яго все добра.
А калі не казаць пра эканамічны крызіс, то іншыя, скажем так, дастаткова малаверагодныя, але тыя варыянты, якія ім павінны абмяркоўваць. Іншы варыянт гэта нейкае узмацненне і ледзь не змова прарасійскіх сілавікоў, якім можа не спадабацца, напрыклад, нежаданне Лукашэнкі ваходзіць вайну, а нейкі момант, маўляў, Масква гэта можа прымусіць захацець і будзе дзейнічаць не толькі з Масквы, а праз сваіх прарасійскіх людзей у беларускім кіраўніцтве. Як вы разглядаеце такую магчымасць? Што расіяне будуць спрабаваць все ж таки ўцягнуць... Да, беларусаў, менавіта тут... І сілавікі будуць іх проксі. І, умоўна, скажем, Вальфовічы, так сказаць, будуць іх прадстаўнікамі гэтага прарасійскага погляда, а Лукашенко будзе супраць. Я думаю, што насамрэч сітуацыя развіваецца менавіта ў гэтым кірунку. Хацелася б гэта Лукашенку ці не. Я думаю, што ён... магчыма, супраць сваёй волі, нават пад ціскам пэўным аддае вось гэтую тэрыторыю, аддае Беларусь, фактычна дае Беларусь Пуціну як зброю у гэтым геапалітычным супрацьстаянні. То бок у гэтым сэнсе мой прагноз такі больш негатыўны, што Расія можа працягнуць сваю гэтую траекторыю падпарадкавання Беларусі сваёй волі, выкарыстанне Беларусі як плацдарма ці як зброю, такую супрацьстаянні супраць еўрапейскіх нашых суседзяў ці Украіны. Мы ж разумеем, што все гады з 22-го мы 3 гады абмяркоўвалі, ці вступіць беларуская войска вайну, і нават калі большасць лічыла, што вступіць, я, напрыклад, лічыла, што не было, Лукашенко разумее, што для яго гэта палітычная смерць. Хіба гэта разуменне ў яго кудысьці адышло? Не, яно застаецца, канешне, але зноў жа парог вайны, ён можа быць вышэйшым, ніжэйшым, дастаткова рабіць нейкія ўзброеныя, напаўузброеныя правакацыі на межах людзей, якія там не маюць ніякіх прыкметаў адрознення, як узброеныя сілы. Штосьці адбываецца, невядома што. Напрыклад, як міграцыйны крызіс, это латэнтная такая штука, якая ўжо цягнецца 4 гады. Ні многа, ні мала. Колькі ўжо зроблена шкоды, колькі загінула людзей, менавіта з ліку гэтых мігрантаў. І гэта не ў інтарэсах Беларусі, гэта ў інтарэсах Крамля, тое, што робіцца на сённяшні дзень. І гэта адзін з тых варыянтаў, якім чынам можа Расія карыстацца нашай краінай, не пачынаючы ваенных дзеянняў, але тым не менш падтрымліваючы гэты высокі ўзровень напружанасці у адносінах з нашымі суседзямі. Размяшчэнне ядзернай зброі — это тая самая сітуацыя, то бок такая уяўная пагроза, якая можа рэгулявацца нават праз камунікацыі, нейкія палітычныя намёкі, правакацыі. Гэта ўсё тое, што стварае пагрозу найперш для Беларусі. Расія ў гэтым сэнсе проста кіруе. Міграцыйны крызіс, нейкі момант было зразумела, што Лукашенко ў ім удзельнічае як мінімум і, можа быць, сам арганізоўвае, але вы лічыце, што можа быць момант, калі ён будзе адбывацца па загаду з Масквы супраць жадання Менска, так? Я думаю, што такая сітуацыя адкрытая. Магчыма, гэта ўжо зараз адбываецца. Таму што мігранты зараз прыбываюць не ў Беларусь, не наўпрост Беларусь, яны прыбываюць у Маскву. Найперш і адтуль ужо кіруюцца. В прынцыпе, выбудана ўжо цэлая эканоміка. Вакол гэтага міграцыйнага крызісу шмат людзей зарабляюць па розныя бакі мяжы, але Беларусі на сённяшні дзень і нават рэжыму Лукашэнкі гэтая сітуацыя не такая спрыяльная. І нават яго гэтыя заклікі пра тое, што трэба нармалізаваць адносіны з Захадам, гэта яго нарада з Рыжанковым, дзе ён казаў пра тое, што трэба неяк адмаўляць давер паміж Беларусю і заходнімі краінамі. Зноў жа я бачу тут сур'ёзную супярэчнасць. Ёсць нейкія дэкларацыі, ёсць заявленыя палітыкі, але практыка паказвае, што рухаецца не ў той бок і насамрэч наўпрост супярэчыць гэтым заявам. Валер вяртаецца да тых тэзісаў, які ён сказаў з самага пачатку нашай дыскусіі. У нас засталіся па хвілінкі для кожнага ўдзельніка. Падсумаваць, можа быць, ці сказаць тое, што вы не паспелі сказаць, а зараз ёсць такая магчымасць в рамках 1 хвіліны. Паўлюк. Я раблю метэаролагічныя назіранні. Суседзі Беларусі выходзяць з Атавскай канвенцыі і мініруюць свае межы. Гэта сведчыць пра тое, што яны нечага апасаюцца. Гэтае нешта можа быць гібридная пагроза, як тыя самыя мігранты, а можа быць нешта іншае. І ці стрымлівае Александра Лукашенка, ці ён ёсць наўпроставы саўдзельнік, напэўна, мы даведаемся постфактум. Мне падаецца, што сама па сабе сітуацыя такая, дзе калі разважаць пра тэму, дзеля чаго мы сёння сабрались, Александр Лукашенко нікому не саступае ўлады, але саступае беларускі суверэнітэт і сваю ўладу ў Маскве.
Лепш было б наадварот. Калі ласка, Валер, ваша хвілінка на заканчэнне. Тое, што мяне цікавіць зараз, наколькі Лукашенко застаецца дыктатарам, а менавіта па сваіх паўнамоцтвах, па той паслядоўнасці, як ён можа выконваць уласныя рашэнні, уласныя палітычныя установкі. У мяне пачынаюць з'яўляцца сумневы на гэты конт. Таму што не ўсё тое, што ён гаворыць, становіцца рэальнасцю. І гэта тычыцца і знешняй палітыкі, і абароннай палітыкі, і суверэнітэта, і нацыянальнай гэтай грамадскай згоды. Я бачу вельмі сур'ёзныя такія адхіленні ад гэтага курса, які ён задае. Там і той самы УНС, які ён сам прапанаваў, і ён зараз не адбываецца. Чаму многія з гэтых рэчаў, пра якія ён кажа, не адбываюцца на практыцы? Вызваленне людзей, спыненне рэпрэсій. Зноў жа, гэта вялікая адчынная вайна, цягнулася карацей, чым тыя рэпрэсіі, якія сёння цягнуцца ў Беларусі. Ужо час было б спыніць гэтае супрацьстаянне, пераслед людзей. Мне здаецца, што штосьці адбываецца там у сярэдзіне рэжыма, што стварае зноў жа гэты канфлікт, які не дазваляе рэалізаваць гэтай палітычнай установкі Лукашэнкі. Дзякую удзельнікам. Гэта быў двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі ў гэтай нелёгкай тэме. Чыя пазіцыя падалася вам больш цікавай і пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, пішыце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.